Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Боль, які не забыць. 11 красавіка адзначаецца міжнародны дзень вызвалення вязняў фашысцкіх канцлагераў. Маштабная рэканструкцыя. Першы этап будаўніцтва чатырохпалоскі ад Гомеля да Брэста завершыцца ў верасні. Умовы працы і якасць харчавання. У Добружскім раёне праверылі сельгаспрадпрыемствы. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. 11 красавіка адзначаецца міжнародны дзень вызвалення вязняў фашысцкіх канцлагераў. Толькі на тэрыторыі Беларусі лагераў смерці і месцаў масавага знішчэння людзей было больш як 570. Сёння па ўсёй краіне адбыліся жалобныя памятныя мерапрыемствы. Падрабязнасці далей у сюжэце. Боль, які не забыць. У гады Вялікай айчыннай вайны праз фашысцкія канцлагеры прайшлі 18 мільёнаў чалавек. Дулаг 121, які размяшчаўся ў Гомелі, был сапраўдным канвеерам смерці. У суровыя зімовыя месяцы смяротнасць тут дасягала жахлівых маштабаў. Да 1000 чалавек штодня. Ахвярамі гэтага пекла станавіліся не толькі палонныя чырвонаармейцы, але і мірныя жыхары. То, что они пережили этот ад, вы знаете, ребятки, я вот смотрю на теперешнюю молодежь, думаю, Господи, упаси Господь пережить то, что пережили наши предки мои. Вот я к потомкам отношусь, то, что пережили они. Упаси Господь. Надо беречь этот мир, беречь каждый момент жизни, потому что это все... Это если вернется страх. Словы памяці і смутку. Некалькі пакаленняў беларусаў сабраліся на плошчы паўстання, каб ускласці кветкі да памятнага знаку ахвярам генацыду беларускага народа. Гэта сведчанне того, что подзвиг и пакуты не будут забыты. Сегодня очень важный день для нашей страны. Мы помним всегда о том, через что прошли люди в страшные годы Великой Отечественной войны. Мы несем сквозь года эту память и благодарны всем, кто прошел через эти испытания. И благодаря им сегодня мы стоим здесь, свободные. Напярэдадні памятнай даты ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны прайшоў круглы стол на тэму генацыду беларускага народа. Студэнты даведаліся аб жорсткіх падрабязнасцях трагедыі вязняў канцлагераў, гета і іншых мест прымусовага ўтрымання насельніцтва. У гады вайны ў Беларусі гаворка ішла пра мільёны загінулых, замучаных і пакараных у няволі. Асабліва жахаюць злачынствы нацыстаў супраць дзяцей. Такие названия, как Тростенец, Заричи, Красный берег, они вписаны кровью в историю нашей страны. Даже в том же Гомеле существовало 4 гетто, и все узники этих гетто погибли, были расстреляны немцами. Это трагедия нашей страны, это наша память, и мы должны предпринимать все усилия для того, чтобы эта память сохранилась, потому что предпринимаются многочисленные попытки уравнять жертв фашизма с палачами, обелить эсэсовцев, и мы должны все противоставлять этому. За 5 гадоў пасля ўзбуджэння крымінальнай справы па факце генацыду беларускага народа праведзена велізарная работа. Да расследавання падключыліся работнікі пракуратуры, следчага камітэта, судмедэксперты, гісторыкі і архівісты, неабыякавыя грамадзяне. Прааналізавана мільёны дакументаў, апытаны сотні сведак. Знойдзены новыя масавыя пахаванні, і гэтая праца будзе працягнутая. Владислава Галабокіна, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель». На Гомельшчыне працягваецца рэканструкцыя ўчастка трасы М10 ад Рэчыцы да Калінкавічаў. Важная частка абнаўлення моста праз Днепр. Ход рамонтных работ праінспектавалі старшыня аблвыканкама Іван Крупко і міністр транспарту і камунікацыі Алексей Ляхновіч. Падрабязнасці далей у сюжэце. Работы по реконструкции моста праз Днепр находятся у активной фазе. Уже выкананы разбор 5 пролетных железобетонных збудаванняў. Вядуцца работы по усталёўцы пляцоўкі і падмурка. Будуются новые опоры. Скончыць усё запланаванае плануецца ў 2029 годзе. Однако мостабудаўнікі упэўнены, что пустяць рух по важной артерии раней. Мы движение по этому мосту откроем не позднее 7 ноября 2027 года. Дальше работы будут продолжены, которые не будут мешать движению транспорта. Сама трасса М10 таксама не засталася па-за увагай губернатара і міністра. Кіраўнікам падрабязна распавялі, якой будзе дарога пасля завяршэння работ. Ключавое змяненне – траса стане чатырохпалоснай з цэментабетонным пакрыццём. Першы этап работ – каля 17 кіламетраў ад Рэчыцы да Каравацічаў. Будаўнікі плануюць завяршыць у верасні гэтага года. Выкладзены верхні пласт пакрыцця. Вядзецца ўладкаванне землянога палатна, транспартных развязак і пешаходных пераходаў. У завяршальнай стадыі аднаўлення меліярацыйных
вентиляційных сістэм. Лечатся Хойники до Караватич. 16,8 километров. Ну, когда мы закончим? В сентябре месяце. Сентября, Будем да. торжественно открывать. Вторая очередь. Начинаем. Да, начинаем. Сейчас корректируем проектную документацию. Ну, вот надо посмотреть на него. Для прадухілення ДТЗ з удзелам дзікіх жывёл прадугледжана установка сеткі ўздоўж дарогі. Прыпыначныя пункты ўздоўж трассы будуць выкананы ў адзіным стылі. Работа проделана большая, но пока мы работаем только на первой из 5 очередей. Задача, которая поставлена президентом при открытии моста в Мозыре, была эту дорогу к 30 году завершить. Поэтому моя цель сегодня посетить Гомельскую область, посмотреть, как работают строители и где-то ускорить и направить на то, чтобы работы выполнялись в более быстрые сроки. Губернатор і міністр абмеркавалі з дарожнымі службамі пытанні захавання бяспекі для вадзіцеляў, пешаходаў, а таксама даручылі будаўнікам прадугледзець стварэнне безбар'ернага асяроддзя. Пастаўлены таксама задачы аб падсыпцы адхонаў, усталяванні агароджаў, добраўпарадкаванні прылеглай тэрыторыі. Пасля завяршэння ўсіх работ траса М10 стане значна камфортней і бяспечней для ўсіх удзельнікаў дарожнага руху. Михаил Синицын, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель». Надзейны фарпост краіны на паўднёвым рубяжы. Новы комплекс пагранічнай заставы «Гдзень» адкрылі ў Брагінскім раёне. Гэта другі аб'ект, пабудаваны ў гэтым годзе па дзяржаўнай інвестыцыйнай праграме. Пра тое, у якіх умовах цяпер жывуць і захоўваюць бяспеку ваеннаслужачыя, раскажа Дар'я Дрожжа. Подразделение ахоўвае сухапутны участак границы з Украінай. Да выканання абавязкаў асабовы састаў прыступіў яшчэ ў лістападзе 2022-го, а зараз у вайскоўцаў з'явіўся новый дом. Я служил еще на старой погранзаставе модульного типа. И могу сказать, что постоянная застава намного лучше, качественнее сделана. И условия жизни в целом намного лучше. Здесь, как дома. Я могу с уверенностью сказать, что пограничная застава – наш дом родной. У зоне адказнасці падраздзялення звыш 15 кіламетраў сухапутнай мяжы з Украінай. Гэта самая паўднёвая пагранічная застава краіны. Надзейную ахову ў дзяржаўнай мяжы гарантуюць найноўшыя інжынерныя рашэнні. Збудаванне з оптавалаконнай сістэмай «Крумкач», аўтаматызаваныя пасты назірання, контрольно-следовая полоса. Этот комплекс один из самых современных на нашем направлении, оборудован всем необходимым для обеспечения охраны государственной границы, жизнедеятельности, личного состава пограничной заставы. Это еще раз подчеркивает заботу главы государства, руководства Государственного пограничного комитета о людях, которые выполняют задачи по охране государственной границы. У комплексе створаны ўсе умовы для эффектыўнай службы і камфортнага побыту. Утульныя спальныя памяшканні і спартыўная інфраструктура, месцы для захоўвання і рамонту тэхнікі, гадавальнік для службовых собак. Мы обеспечены самой современной техникой, вооружением, средствами связи, средствами видеонаблюдения. На пограничной заставе созданы благоприятные условия для проживания личного состава, что позволяет выполнять задачи по охране государственной границы. Унікальнасць аб'екта ў суседстве зоны адчуждзення. Чарнобыльская АЭС усяго за 30 кіламетраў. Побач палескі радыяцыйны экалагічны запаведнік. Але важна, на працягу ўсёй ахоўнай тэрыторыі радыяцыйны фон у межах дапушчальнай нормы. Дар'я Дрожжа, Владзіслаў Казлоў, телерадыёкампанія «Гомель». Абед па раскладзе, тэхніка спраўная. Санітарная служба разам з інспекцыяй працы галіновага прафсаюза праводзяць маніторынг сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Асноўны акцэнт на ўмовы працы і харчавання механізатараў. Нават адсутнасць стала і крэслаў у палявой кухні можа пагражаць прадпісаннем. Нашы карэспандэнты адправіліся ў рэйд у Добружскі раён. Пасяўная ў самым разгары. У агракамбінаце «Новы шлях» Добружскага раёна засеяна ўжо 600 гектараў яравых культур. Паралельна тут займаюцца другой падкормкай азімых і падрыхтоўваюць глебу для сяўбы кукурузы. А сёння яшчэ сустракаюць маніторынгавую камісію. На гадзінніку 12:00 прыйшоў час абедаць, кропка збору ў поле. Сёння ў меню грэчневы суп або борщ, смажаніна з котлетай, салаты, гарачыя напоі і дэсерт. Ёсць усе ўмовы для камфортнага абеду. Стол і крэслы, абрус. Дарэчы, столовая агрокомбината лічыцца лепшай у Добружскім раёне. На сегодняшний день мы обслуживаем 4 хозяйства, включая наше. В 11 часов у нас загружается наш автотранспорт в столовой. Параллельно приезжают к этому времени еще и другие 3 хозяйства, тоже
забирают свои обеды, ну и, соответственно, развозят по своим хозяйствам. Где-то ориентировочно, да, к 12 часам, в зависимости, конечно, от удаленности поля, к 12 часам машина приезжает, кормит механизаторов. Если, конечно, погодные условия нам не совсем позволяют это все делать на улице, есть возможность собрать механизаторов, привезти и покормить их, соответственно, в столовой. Столовая работает круглогодично. На сегодняшний день у нас обед варьируется порядка от 14 до 20 рублей. Механизатор возмещает у нас 30%. Это где-то 4-5 рублей. На контролі таксама пытанне аховы працы, спраўнасць і укамплектаванасць тэхнікі. На гэтым прадпрыемстве зараз працуюць 16 машын. Транспартныя аптэчкі, перадрэйсавы медагляд вадзіцеляў, забеспячэнне работнікаў сродкамі індывідуальнай абароны і спецадзення. Усё ў парадку. Падчас маніторынгу выяўлены нязначныя парушэнні, якія адразу ж на месцы выпраўлены. По результатам мониторингов можно сказать, что организации подготовились и создали необходимые условия для безопасной работы работников. При выявлении нарушений выдаем руководителям рекомендации, контролируем за устранением выявленных нарушений. Немаловажно, проводим еще беседы с работниками по профилактике производственного травматизма. Рассказываем случаи, которые происходили в организациях. Работаем на профилактику. Важно, чтобы и руководитель, и работники были заинтересованы в безопасных условиях труда. Маніторынгавымі мерапрыемствамі ахоплена амаль палова сельскагаспадарчых арганізацый в области. У выпадку выяўлення парушэнняў выносятся адпаведныя прадпісанні. Касательно данной сельскохозяйственной организации в прошлом году были выявлены в том числе нарушения в период массовых полевых работ по обеспечению средствами индивидуальной защиты и спецодежды в частности и обеспеченности кабин сельхозтехники аптечками. В ходе сегодняшнего мероприятия были оценены условия, какие созданы для работников в полевых условиях, состояние кабин, наличие аптечек, спецодежды, условия для соблюдения правил личной гигиены при приеме пищи, а также для непосредственно самого приема пищи. Нарушения не установлены, работающие обеспечены всем необходимым. Работа по контролю за реализацией данных мероприятий в других сельскохозяйственных организациях Гомельской области будет продолжена также во взаимодействии с профсоюзами агропромышленного комплекса. Тэрыторыі, выведеныя са спісу радыяцыйна небяспечных і вернутыя ў гаспадарчы абарот на асаблівым кантролі. У Добружскім раёне выкарыстоўваецца больш як 1460 гектараў такіх земляў, а ўсяго ў Гомельскай вобласці з 1993 года уведзена ў гаспадарчае выкарыстанне 11,5 тысяч былых радыяцыйна небяспечных земляў. Ганна Кустачова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Час спраў. У Гомелі прайшла 4-я канферэнцыя Гомельскага абласнога аддзялення партыі «Белая Русь». Удзел у мерапрыемстве прыняла старшыня партыі Вольга Чамаданова. Асноўныя тэмы пасяджэння – абмеркаванне прыярытэтных напрамкаў і работа Гомельскага аддзялення за першы квартал 2026 года. Асноўны акцэнт на моладзь. Летась у партыі «Белая Русь» стварылі новы напрамак – маладзёжны рух «Іскра». За апошнія месяцы гомельскі штаб увасобіў у жыццё праект «Блог свету па іскры». Гэта серыя вертыкальных відэо, дзе простай мовай распавядаецца пра важныя грамадска-палітычныя тэмы. Яшчэ адзін рэалізаваны праект «Жывая стужка памяці». Відэаархіў, у якім будзе серыя інтэрв'ю з людзьмі з успамінамі пра значныя падзеі. У планах таксама распаўсюджанне уласнай сістэмы аналітыкі контенту. Уже разработана информационно-аналитическая система эксклюзивная, которая может анализировать любой тип контента, будь то текст, фото, видео, звук, на наличие запрещенной информации, экстремистских призывов. Это информационная система интеллектуальная. Ее разработал один из наших активистов. За 3 гады дзеяння партыя прайшла вялікі шлях станаўлення. Папярэдняя праграма развіцця з'яўлялася фундаментам, які аб'яднаў амаль 12 тысяч чалавек. Новая праграма будуецца на 3 стратэгічных дакументах. Гэта праграма сацыяльна-эканамічнага развіцця, канцэпцыя нацыянальнай бяспекі і закон аб развіцці грамадзянскай супольнасці. Наша концепция, она охватывает действительно от таких важных основ, как защита суверенитета, белорусской самобытности, идентичности, исторической памяти. Это наш общий политический такой манифест ответственности. И принимая ее, мы даем обещание народу Республики Беларусь, что партия «Беларусь» будет максимально содействовать в развитии
нашего гражданского общества, являться действительно ключевым эффективным мостом между народом, обществом и государством. Конференція пройшла у форматі конструктивної розмови. Були вилучені головні аспекти, мети і задачі партії у рамках програми соціально-економічного розвитку Республіки Білорусь на 2026-2030 годи. Особлива увага узмацненню ідэалагічнай роботи і патріотичного виховання. Ад абсталявання до даху і інженерних сеток. Мазырскі гарадскі радзільны дом з 15 красавіка закрываецца на планавы ремонт. Важную для района медицинскую установу чакае сур'ёзнае абнаўленне. Летась мазырскія медыкі прынялі 1377 родаў. Нарадзіліся 1382 малыя. Кваліфікаваную акушэрска-гінекалагічную дапамогу тут атрымліваюць пацыенткі з усяго палескага рэгіёна. У год беларускай жанчыны з абласнога і районнага бюджэтаў выдзелены сродкі на ремонт установы. Таксама на обновление будут накіраваны гроши, заробленные на областным субботнику. Последний ремонт здания родильного дома проводился в 2004 году. С тех пор прошло уже 20 лет, и все морально устарело. В год белорусской женщины для всех женщин Мозырского района и не только, а для всех жительниц Полесского региона сделан подарок. Выделены средства для проведения текущего ремонта. Учитывая объем проведения ремонтных работ и специфику нашего учреждения, проведение ремонта в присутствии пациентов невозможно. Падчас ремонту дапамога будзе аказвацца ў медыцынскім корпусе дыспансера на вуліцы Малініна. У будынку для радзільнага аддзялення адвядуць цэлы паверх з аперацыйнай і рэанімацыяй. Будзе арганізаваны асобны ўваход з пандусам і пад'езд для аўтамабіляў хуткай дапамогі. Цяжарных без паталогіі будуць прымаць і ў Мазыры. У складаных выпадках пацыентак накіруюць у абласныя установы аховы здароўя. Падстаў для хвалявання няма. Хоць роддом закрываецца на ремонт, медыкі працягваюць працаваць. Плануецца, што абноўлены мазырскі радзільны дом прыме пацыентак ужо ў лістападзе гэтага года. Праваслаўныя ва ўсім свеце ў гэтыя дні ў чаканні самага светлага хрысціянскага свята – Вялікадня. У гэтым годзе ён прыпадае на 12 красавіка. У праваслаўным календары Страсная пятніца перад апошні і самы журботны дзень Вялікага посту. Паводле Евангелія, менавіта ў пятніцу Ісус быў асуджаны і распяты на крыжы. Вернікі рыхтуюцца да ўваскрэсення Гасподня. Як гэта адбываецца, даведалася Ірына Драбышэўская. Хрысціяне вераць, званы чысцяць душу і прастору. Вось настаяцельніца гомельскага жаночага манастыра і ігуменя Вера паказвае, як гучыць велікодны звон. У манастырскай абіцелі між тым ваўсю ідуць велікодныя прыгатаванні. У мясцовай пякарні з пылу з жару ўжо гатова першая партыя самай галоўнай велікоднай стравы – духмяныя кулічы. Начинаем печь уже со среды. Не сохнет? Нет, прекрасно сохраняется. Делаем тоже творожные пасхи на пасхальную трапезу. Но это уже мы не предлагаем на продажу, только для себя. Творожную пасху делаем и яйца красим. Народная стежка и здобный водар завялі гамельчанку любоў у манастырскую краму. Гаспадыня вырашыла ўпершыню отступить от хатних традиций. Все время пекла сама, а в этом году вот решила купить в монастыре, потому что слава о этих пасхах идет очень хорошая, потому что здесь пекут вкусно, вот, поэтому я решила попробовать, как говорится, по совету прихожан. У нас секретов нету. У нас все натуральный продукт. Тесто с молоком, маслом, изюм, курага, сметану, все как положено, но без химикатов, без ничего. Отличается, наверное, тем, что это как бы церковные продукты, намоленные вот этим как бы. И для церковных людей это очень важно и дорого. Именно брать в храме, в церкви, в монастыре. У нас в церковном киоске мы предлагаем для прихожан. Вот кому-то мы еще потом жертвуем тоже, кого-то угощаем, чтобы на всех хватило. У кожнай гаспадыні свой сакрэт. Блогеры актыўна навучаюць кулінарным прамудрасцям падписчикаў. Галоўнае, каб цеста ўзышло правильно. Самое главное – это приготовить правильно опару и вымесить. 3 раза, чтобы осело, поднялось тесто. Но я так делаю. Может, я неправильно делаю, но я так делаю. Самая творчая задача – гэта прыгатаваць велікодныя яйкі. Фарбуюць іх зараз ва ўсе колеры вясёлкі. Можна зрабіць і залатыя, але велікодная класіка чырвоная. Менавіта яно стала, паводле легенды, сведчаннем о воскрешении Христа. Пасхальное яйцо символизирует жизнь. То есть, как бы Христос воскрес, и
Пасхальное яйцо тоже символизирует пасхальный праздник. У манастырскім двары ёсць традыцыя прыбіраць амаль як ёлку ружовы куст. Упрыгожваюць яго кветкамі, сувенірнымі яйкамі і яркімі стужкамі. Але галоўнае тут гавораць не забыцца упрыгожыць і сваю душу, памірыцца з блізкімі і сустрэць Вялікдзень з любоўю, бо Христос і есть любоў. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Пошук покупника, бясконцыя звонки, сустрэчы на паркоўках, самастойны продаж аўто часто ператвараецца ў галаўны боль. Новы гомельскі аўтасалон змяняе правілы гульні на другасным рынку. Як вырашыць пытанне хутка, сумленна і выгадна? Усе падрабязнасці ў нашым сюжэце. Удачное местоположение – один из главных факторов высокой посещаемости новой площадки. Автосалон 7422 открылся на Студенческом проезде 2, непосредственно за Давыдовским рынком. Высокая проходимость играет на руку клиентам. Нередко люди, приехав за покупками на рынок, заходят просто посмотреть, а уезжают уже на новом автомобиле. Для тех, кто хочет продать свою машину, такая популярность площадки гарантирует максимально быстрый результат. Договор мы заключаем на 30 календарных дней. Средний срок продажи вашего автомобиля составляет 14 дней. Для вас процедура это абсолютно бесплатно. Мойка предпродажная подготовка вашего автомобиля за наш счет. У нас множество финансовых партнеров и программ, такие как кредитование, лизинг, а также распространяется рассрочка на автомобили, что поспособствует быстроте продажи именно вашего автомобиля. Гомельский филиал стал частью масштабной республиканской сети. 6 лет присутствия на рынке и свыше 10 тысяч реализованных автомобилей по всей стране. Эти цифры говорят о надежности компании. Сегодня 7422 – это бренд, проверенный временем и тысячами дорог. Именно этот опыт стал залогом успешного старта в нашем регионе. Конкретно в Гомеле мы открылись, потому что большое количество клиентов обращалось в другие салоны непосредственно из Гомеля. Поэтому мы решили усилить это направление в этом городе. И мы не ошиблись. Мы работаем с 1 марта, и за этот период мы продали более 40 автомобилей. И более 15 автомобилей уже выкупили по программе выкупа и трейдина. Сервис «Под ключ» включает в себя и финансовые инструменты. Оформить кредит или лизинг на выбранное авто можно прямо в офисе салона, без посещения банка. А процедура оценки старого автомобиля для обмена по системе трейд-ин занимает не более 40 минут. Автосалон 7422 работает ежедневно, предлагая гомельчанам быстрый, честный и удобный способ сменить автомобиль. Найти площадку можно по адресу Студенческий проезд 2. Виктория Шахварстова, Анна Кустачева, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.